Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з беларускай народнай казкай Алёнка. Жылі дзед і баба, і была ў іх дачка Алёнка. Ды ніхто з суседзяў не называў яе па імені, а ўсе звалі крапіўніцай. Вунь, кажуць, крапіўніца сваю сіўку павяла пасвіць. Вунь крапіўніца з ласуном у грыбы пайшла. Толькі і чуе Алёнка, крапіўніца ды крапіўніца. Прыйшла яна аднойчы дадому з вуліцы і скардзіцца матцы. Чаму гэта, мамка, ніхто мяне па імені не называе? Маці ўздыхнула і кажа: таму, дачушка, што ты ў нас адна, няма ў цябе ні братоў, ні сясцёр. Расцеш, як тая крапіва пры плоце. А дзе ж мае браты і сёстры? Сясцёр у цябе, кажа маці, няма, гэта праўда, а братоў было 3. Дзе ж яны, мамка? Хто іх ведае? Як я цябе яшчэ ў калысцы калыхала, паехалі яны ў свет з лютымі змеямі-цмокамі ваяваць, сабе і людзям шчасце здабываць. З таго часу і не вярнуліся. Дык я пайду, мамка, шукаць іх, не хачу, каб мяне крапіўніцы называлі. І як бацька і маці не адгаварвалі яе, нічога зрабіць не маглі. Тады маці і кажа: адну цябе я не пушчу, малая ты яшчэ для такой дарогі. Запрагай сіўку і едзь. Сіўка наша старая, разумная, яна завязе цябе да братоў. Ды глядзі, нікуды на ноч не заязджай. Едзь як дзень, так ноч, пакуль братоў не знойдзеш. Запрэгла Алёнка сіўку, узяла хлеба на дарогу і паехала. Выехала за вёску, бачыць, бяжыць за возам і старых сабака ласун. Хацела Алёнка назад яго прагнаць, ды перадумала: няхай бяжыць, весялей будзе ў дарозе. Ехала яна, ехала, прыехала да перакрыжавання дарог. Сіўка спынілася, назад паглядае. Алёнка пытаецца ў яе: заржы, заржы, кабыліца, скажы, скажы мне, сівіца, на якую дарогу цябе кіраваць, дзе мне родных брацейкаў шукаць? Тут сіўка галаву ўзняла, заржала, на левую дарогу паказала. Алёнка пусціла яе па левай дарозе. Едзе яна чыстымі палямі, едзе цёмнымі барамі, прыехала на сутонне змярканне у вялікую пушчу. Бачыць, стаіць у пушчы пры дарозе хатка. Толькі Алёнка даехала да хаткі, як выбегла адтуль нейкая гарбатая кабеціна з доўгім носам. Спыніла Алёнку і кажа ёй: куды ты, неразумная, едзеш супраць ночы? Цябе тут ваўкі з'ядуць. Заставайся ў мяне, пераначуеш, а заўтра повідну паедзеш. Пачуў гэта ласун і зацяўкаў паціху: цяў, цяў, не казала маці ночак начаваць, цяў, цяў, не кабета гэта з табой размаўляе, ведзьма бабарыха. Злые думкі мае. Не паслухала Алёнка ласуна, засталася начаваць у хатцы. Распытала ведьма бабарыха у Алёнкі, куды яна едзе. Алёнка ўсё расказала. Ведьма ад радасці аж падскочыла. Браты Алёнчыны, думае яна, напэўна, і ёсць тыя асілкі,
якія ўсю радню яе з свету звялі. Цяпер яна з імі расправіцца. Назаўтра ведзьма ўстала, прыбралася, як на кірмаш, а ўсё Алёнчына адзенне схавала і будзіць яе. «Уставай, поедем братоў шукаць». Устала Алёнка, глядзіць, няма адзення. «А як же я поеду?» – бядуе Алёнка. Прынесла ёй ведьма старыя жабрацкія рызманы. «На, кажа, добра табе будзе і такое адзенне». Адзелася Алёнка, пайшла сіўку запрагаць. Узяла ведьма нож і таўкач, села у палукашак, як пані, а Алёнку за хурмана пасадзіла. Едуць яны, а лысун бяжыць збоку ды цяўкае. «Цяў-цяў, не казала маці ночак начаваці, цяў-цяў, ведьма-бабарыха паняю сядзіць, на цябе, Алёнка, гадзіны глядзіць». Пачула гэта ведьма-бабарыха, схапіла таўкач і шпурнула ў лысуна. Лысун заенчыў, перабіла яму ведьма нагу. Алёнка заплакала. «Бедны, бедны лысун, як жа ты цяпер без нагі будзеш бегчы?» «Сціхні!» – пагразіла ёй ведьма, «а то і табе так будзе». Едуць яны далей, а лысун не адстае, на 3 нагах скача. Даехалі да новага перакрыжавання. Сіўка спынілася. Алёнка пытаецца ў яе. «Заржы, заржы, кабыліца, скажы, скажы мне, сівіца, на якую дарогу цябе кіраваць, дзе мне родных брацейкаў шукаць?» Сіўка заржала, на правую дарогу паказала. Цэлую ноч ехалі яны цёмнаю пушчай па правай дарозе. Раніцай выехалі на луг, бачаць, перад імі шаўковы шацёр стаіць, а каля яго 3 жабракоў пасецца. Сіўка весела заржала і павезла Алёнку з ведьмай проста да шатра. Алёнка зарадавалася. «Гэта тут, напэўна, мае браты жывуць». Ведьма злосна цыкнула на яе. «Маўчы лепш! Тут жывуць не твае браты, а мае». Пад'ехалі да шатра. Выходзяць адтуль 3 статныя хлопцы-малайцы. Твар у твар, волас у волас, голас у голас. Ведьма саскочыла з возу і да іх. «Як маецеся, браткі? Я ўвесь свет звандравала, сваю галоўку стурбавала, усё вас шукала». «Дык гэта ты наша малодшая сестра?» – пытаюцца браты-асілкі. «Але, – кажа ведьма, – ваша родная сестра». Кінуліся браты да яе, давай цалаваць, на руках падкідаць. Так рады, што і сказаць не можна. «Бач, дзівіцца яны, як доўга мы ваявалі. Сястра за гэты час не толькі вырасла, а і пастарэла. Ну ды нічога, усіх ворагаў мы пазнішчалі, засталася толькі адна ведьма-бабарыха. Як знойдзем яе, спалім і тады да хаты паедзем». Пачула гэта ведьма і аж ухмыльнулася. «Цяпер паглядзім, хто каго спаліць». «А якая гэта сястрыца, дзяўчынка з табою прыехала?» – пытаецца старэйшы брат. «Гэта моя наймічка», – адказала ведьма-бабарыха. «Яна ў мяне за хурмана ездзіць і маю кабылку пасе». «Добра, – кажуць браты, – яна і нашых коней пасвіць будзе». Павярнулася ведьма, гукнула строгім голасам да Алёнкі. «Чаго глядзіш? Выпрагай сіўку ды вядзі пасвіць».
Заплакала Аленка, пачала сеўку выпрагаць, а браты падхапілі ведзьму-бабарыху на рукі, панеслі ў шацёр, пачалі частаваць, трактаваць. Ёсць ведьма-бабарыха, п'е. Есть ведьма-бабарыха, п'е, а сама сабе думае. Як палягуць спаць, дык я іх усіх і парэжу. Тым часам Алёнка сядзіць на лузе каля коней і спявае, плачучы. Сонейка, сонейка, сырая зямліца, дробная расіца, а што ж моя мамка робіць? Зямля і сонца адказваюць. Кросныччэ, залатым паяском павівае, дочку Алёнку з братамі чакае. Выйшаў меншы брат з шатра, заслухаўся, вярнуўся назад і кажа: «Ведаеш, сястрыца, ведаеце, браткі, ці то птушка на лузе шчабеча, ці то дзяўчына спявае, але так жаласна, што аж за сэрца хапае». «Гэта моя наймічка, – кажа ведьма-бабарыха. Яна на ўсе штукі здатная, толькі да работы лянівая». Выйшаў тады сярэдні брат паслухаць, хоць ведьма не пускала яго. Паслухаў ён жаласную песню Алёнкі, а потым чуе, як сабака лысун зацяўкаў. Цяў-цяў! Ведьма-бабарыха ў шатры сядзіць, на чужых братоў гадзіны глядзіць. Булкі есць, віны п'е, мёдам запівае, родная ж сястрыца слёзы пралівае. Вярнуўся сярэдні брат і кажа да старэйшага: «Пайдзі ты паслухай». Пайшоў старэйшы брат, а сярэдні вока з ведьмы-бабарыхі не спускае. Паслухаў старэйшы брат Алёнчыну песню, паслухаў, што сабака лысун сказаў пра ведьму-бабарыху, і аб усім здагадаўся. Пабег ён тады да Алёнкі, схапіў яе на рукі і прынёс у шацёр. «Вось, – кажа да братоў, – хто наша сапраўдная сястра? А гэта падманшчыца, ведьма-бабарыха». Расклалі браты вялікае вогнішча, спалілі на ім ведьму-бабарыху, попел па чыстым полі развеялі, каб і духу яе не было. А потым згарнулі шаўковы шацёр, да вясёлыя паехалі з Алёнкай да старых бацькоў. Дзякуй за ўвагу!